Вітаю ўсіх сябровак і сяброў у гэтыя снежныя зімовыя, завеяныя марозныя сапраўдныя зімовыя дзенькі. Праграма «Шыльды» працягвае аўтопробег па менскіх вуліцах. Барадзіно, вёска ў Маскоўскай вобласці, да сталіцы Расіі 125 кіламетраў. Што ж сталася нагодаю дзеля таго, каб Менскую вуліцу назваць ейным барадзінскім імем? Да я думаю, вы ведаеце, што знакамітая Барадзінская бітва. Бітва 7 верасня пад сялом Барадзіно – найбуйнейшая бітва французска-расійскай вайны 1812 году. У Савецкім Саюзе, а цяпер і ў Расіі, гэтую вайну называюць айчыннай вайной 1812 году. У французскай гісторыі называецца «Батей де ля Москва» – бітва каля Масквы-ракі. Ну, з Расіяй тут усе ясна. Але ці можам мы называць гэтую вайну айчыннай? Рэч у тым, што тагачасныя беларусы ваявалі ў войсках напалеонскага генерала Мацея Панятоўскага, а з іншага боку, на баку цара ваявалі у якасці рэкрутаў у корпусе генерала Раеўскага. Але хто ж такія гэтыя рэкруты? Шаноўны эксперт нам адкажа на гэтае пытанне. Рэкруцкая павіннасць – гэта спосаб фарміравання войскаў расійскай імперыі, уведзеная яшчэ пры Пятры I і праіснаваўшая да канца 19 стагоддзя. Першапачаткова рэкруцкая павіннасць не мела сацыяльных абмежаванняў, у рэкрутаў прызывалі людзей з розных саслоўяў, а служба доўжылася цягам усяго жыцця. Паступова дваране вызваляліся ад рэкруцкай павіннасці, а тэрмін службы скарачаўся. Звычайна рэкруты праводзілі сваё жыццё на службе амаль да старасці, але ў іх была магчымасць даслужыцца да афіцэрскіх чыноў і павысіць свой сацыяльны статус. На перыяд пачатку 19 стагоддзя разгортвання напалеонаўскіх войн тэрмін рэкруцкай павіннасці складаў 25 год. У рэкруты прызывалі ў асноўным сялян і мяшчан. Прызыўны ўзрост дасягаў 30 гадоў. Напярэдадні вайны 12 года рэкруцкая павіннасць складала 25 год. У рэкруты набіралі ў асноўным сялян і мяшчан. Перад вайной 12 года патрабаванні да фізічнага стану рэкрутаў былі паменшаны і набіралі ў рэкруты людзей узростам да 40 год. Перад самай вайной 12 года Расійская імперыя актыўна эксплуатавала нядаўна далучаныя землі Беларусі, вымаючы адсюль фураж і чалавечыя рэсурсы. Так, амаль 1/5 войска Расійскай імперыі складалі прадстаўнікі Беларусі, пры тым, што насельніцтва Беларусі складала каля 10% насельніцтва імперыі. Барадзінская, вуліца працягласцю 870 метраў у Ленінскім раёне Менска, атрымала назву ў гонар знакамітай бітвы пры Барадзіне. Пачынаецца ад тупіку побач з чыгункай, сканчаецца перакрыжаваннем з вуліцай Маяковскага. Таксама перакрыжоўваецца з партызанскай і Козыраўскай вуліцамі. Вайна 1812 года пачыналася французскім бокам у нібыта высакародных мэтах – аднавіць Рэч Паспалітую ў ейных ранейшых межах і вярнуць захопленай расійскай імперыі тэрыторыі. А гэта значыць і тыя тэрыторыі, дзе цяпер жывем мы з вамі, тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Вялікая вайна 1812 года не пачалася проста так. Дзве найбуйнейшыя імперыі Еўропы шлі на працягу шэрагу гадоў. Тыльзітскі мір 1807 года быў не кропкай, а коскай у адносінах паміж двумя імператарамі. У 1811 годзе Александр I сцягвае свае войскі да заходніх межаў імперыі з мэтай далучэння герцагства Варшаўскага і стварэння там абарончага плацдарму. 12 чэрвеня 1812 года вялікая армія Напалеона колькасным складам каля 450 000 чалавек пераходзіць Нёман і ўступае ў горад Коўна. Расійскія войскі пад камандаваннем генералаў Барклая де Толлі, Баграцыёна і Тармасава хутка адступаюць, пакідаючы за сабой выжжаную зямлю. За 3 месяцы крывапралітных баёў войскі Напалеона дасягаюць Смаленска. На гэтым бы вайна 12 года магла б скончыцца, але гістарычны лёс павёў Напалеона далей да генеральнай бітвы пры Барадзіно. Прилег вздремнуть его лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Такими словами описывая великий российский поэт Лермонтов ночь перед початком Барадзінскай битвы. Насамрэч французские войски пачалі артиллерийский обстрел российских позиций о половине на 6 раніцы. Тому глядите,
Лікавалі, веселіліся, выпівалі, гадзінку паспалі і ў бой. Такія вось суворыя, настолькі суворыя былі французскія ваяры. Барадзінская бітва – адна з найбуйнейшых бітваў 19 стагоддзя з супярэчлівымі вынікамі. Трыумф Наполеона альбо рашаючая кропка на шляху да падзення вялікай імперыі. 26 жніўня па старым стылі асноўныя войскі Наполеона колькасцю каля 130 000 чалавек сутыкаюцца з войскамі генерала Кутузава колькасцю каля 140 000 чалавек у генеральнай бітве пры Барадзіно. На працягу 12-гадзіннай бітвы войскі французскай імперыі захопліваюць цэнтральныя пазіцыі рускай арміі і левы фланг, але адступаюць напрыканцы дня. Раніцай Кутузаў прымае рашэнне пакінуць поле бітвы, адкрыўшы тым самым Наполеону шлях на Маскву. Дык які ж вынік бітвы? Гэта гледзячы, з якого боку падысці да гэтай баталіі. Калі з французскага, дык перамаглі безумоўна французы. Расійскія войскі пасля бітвы адышлі і адкрылі Наполеону дарогу на Маскву. І расійскія страты былі на некалькі тысячаў большыя за страты французаў. Калі падысці з расійскага боку, дык перамаглі безумоўна расейцы. Хаця французы і захапілі расійскія пазіцыі, але пасля бітвы адышлі на свае ранейшыя ўмацаваныя пазіцыі. А тое, што Кутузаў пусціў Наполеона на Маскву, дык гэта проста тактычны манеўр, дзякуючы якому была выйграна ўся вайна. Барадзінская вуліца ідзе паралельна вуліцам Аўрораўскай і Балтыйскай. На адлегласці каля 3 кіламетраў ад Барадзінскай вуліцы знаходзіцца чыгуначная станцыя Менск-Паўднёвы. З грамадска значных аб'ектаў на Барадзінскай месціцца інтэрнат нумар 4 «Камволь». На цотным баку знаходзяцца прамысловыя будынкі і склады, няцотныя аддадзеныя жылым дамам. Падчас 12-гадзіннай бітвы французскаму войску ўдалося захапіць пазіцыі расійскага войска ў цэнтры і на левым крыле, але пасля спынення баявых дзеянняў французскае войска адышло на зыходныя пазіцыі. На наступны дзень галоўнакамандуючы расійскім войскам Кутузаў даў загад адступаць у звязку з вялікімі стратамі і праз наяўнасць у імператара Наполеона дадатковых рэзерваў, якія спяшаліся на дапамогу французскаму войску. У далейшым абодва бакі прыпісвалі перамогу сабе, але насамрэч ніводны з бакоў не дамогся жаданых вынікаў. Юра, ну такая выпадковая сустрэча старых знаёмцаў на вуліцы Барадзінскай. Тут часто тут бываеце? Бываю. Лошадскім люблю пагуляць і ўвогуле, калі камвольна праходжу, дык нейкая... Так в этом ДК камвольнага я нават калісьці наведаваў канцэрт слыннай піцерскай групы «Зоопарк», я памятаю. І там яшчэ ў ліс рабіў, помню, канцэрт ДК камвольнага. Культурное место, такое культурное, так. Юра, якія асацыяцыі Барадзінская вуліца? Может, это от того, что Барадзін музычный композитор Барадзін? То есть там может Барадзінскі. Так, это вядомы композитор. Ці, я нават не ведаю, тут мясціна, але хлебакамбінат і Барадзінскі выпекаюць хлеб. Классный такі з гэтым вот кунжут, ці що там. Нет, все такі цёмны такі. Цёмненькі, да, Барадзінскі. І ось у гонар этого Барадзінскай вуліцы. Может быть Барадзін. А як варыянт, может быть, барадатых тут было шмат. І назвали не барадатая, а нейкая Барадзінская вуліца. Барадзінская, ну как белагучна гучала і больш закладовых. Ёсць такое, да. Самые бородатые люди Менску жили. А мы там толькі жанчынаў бачылі чамусь. Ну і двух яшчэ такіх, якія неслі, як это называется, адкіды металаканструкцыю нейкіх здавалі ў на нейкую базу, дзе іх прымалі. Ну, яны быццам... Часы такія цяжкія, што, я думаю, зараз здаюць усё, што магчыма. Таксама барадатыя яны былі, хутчэй за ўсё. І барадатыя. Так жа цяплей. А жанчын болей таму, што мужыкі ў наш час жывуць не так шмат, доўга. Адгадаваў бараду. І можна, да, туды. Так. Таму версію шмат. А вось пра бітву Барадзінскую ведаеце што-небудзь? Ох, были люди в наше время, не то, что нынешнее время. О, это все, я было. А як думаете, кто перемог? Убили у голову, а? Моцно так у 90-х. Таленавіты паэт? А скажите, а хто, на ваш погляд, перемог у гэтым узброеным канфлікце? Ну, кажуць, нібыта расійскія, ці французскія. А это глядзячы, з якого боку паглядзець, я думаю. Вы, в пытаетеся, наши, ці не наши? А хто наши? Французы ці расейцы? Час такі гістарычны цяжкі. Сказать. Вот, бачите. Но ты не скажешь, что наши, потому что наши воевали и там. Слушайте, я думаю, что тут трэба ў гістарычнай рэтраспектыве гэтай і ўвогуле, як это кажуць, тут далей глядзець. Вот на сённяшні дзень, хто выйграў? Хто, можа, як бы лепей жыве, то і выйграў. Аж ну так. Ну, добра, дзякуем за ваши версии. Няма за што, пайду далей Чэрвенскі шукаць. Чэрвенскі? Ну.
Ён уже там Не? зачыніўся. Ну, пераехаў кудысьці. У чэрвень, можа, пераехаў. Дзякуй. Вось як яно бывае. І тыя перамаглі, і гэтыя, і тых перамаглі, і гэтых. Як раней казалі, пасля нічыйных спартовых спаборніцтваў пабядзіла дружба. Але навошта нам тут у Менску вуліца імя вёскі, каля якой у двух розных войскаў беларусы забівалі беларусаў? Я, шчыра кажучы, не разумею. А вы што думаеце на гэты конт? А ў нас на сёння ўсё. Пакуль.